Пахвалёны Иисус Христос! Сегодня нас чакае новое знаёмство з новой Божьей заповедью. Мы уже ведаем, что Бог дае их нам, як подсказки на дороге до счастья. И Он кажа нам, як стать счастливыми, а менавіта любить Бога и ближнего. Калі вы были уважливыми, нам не хапае только одной заповеди. Это 8-я заповедь. Не сведчы фальшыва супраць ближнего твайго. Фальшыва – гэта як? Чаму Бог хоча навучыць нас у гэтай заповеди? Што хоча нам сказаць? На ўсе гэтыя пытанні мы пастараемся з вами сёння знайсці адказ. Фальшывы – гэта які? Фальшывы – гэта той, які зводзіць у зман. Гэта той, які супярэчыць ісціне праўдзе, няшчыры, прытворны. Сведчыць фальшыва – гэта казаць няпраўду, хлусіць. Таму вылучэнне 8-й заповеди будзе звязана з двумя словамі, значэнне якіх супярэчыць адзін аднаму. Это праўда і хлусня. Калі мы звернемся да Святога Пісання, сам Езус вучыць нас праўдзе і кажа: «Я – дарога, праўда і жыццё». Бог праўдзівы, Ён ніколі не падманвае. А вось хлусню мы чуем з вуснаў змея, які размаўляе з Евай і пытае: «Ці праўда, што Бог кажа, не ешце з ніякага дрэва ў раі?» А потым дадае: «Не, вы не памрэце». Бог нас не падманвае, Ён вучыць нас гаварыць праўду. Вось, напрыклад, я вам скажу. Я сёння бачыла жывых дыназаўраў. Напэўна, пачуўшы гэты сказ, мне ніхто не паверыць, таму што гэта не так. Але калі я скажу: «Я сёння бачыла жывых дыназаўраў у сне», вось гэта ўжо праўда. І праўду трэба шукаць. Патрэбна быць шчырым, каб нашыя словы, нашыя думкі і ўчынкі супадалі. Адзін вучань, які вельмі не любіў урок гісторыі, вельмі часта пра гэта думаў: як я не люблю гісторыю. Уваходзячы ў кабінет на урок гісторыі, на перапынку бачыць настаўніка і громка, каб ён пачуў, кажа: «Гісторыя – гэта вельмі цікавы прадмет. Калі тое, што я думаю, тое, што кажу і тое, што раблю, супадае, толькі тады я з'яўляюся шчырым у думках, словах і ўчынках, а значыць, жыву ў праўдзе». Часам здараецца так, што мы зрабілі нешта дрэннае, нават не спецыяльна. Але потым мы баімся ў гэтым прызнацца і нават можам перакінуць віну на іншага чалавека. Жыць у праўдзе – гэта значыць умець прызнаваць сваю віну. Ведаеце, чалавек не ўсемагутны, ён не Бог. Ён чагосьці не ведае, штосьці не можа зрабіць, а часам штосьці ў яго не атрымліваецца. Трэба таксама умець прызнаваць сваю слабасць, што я штосьці не ўмею ці не магу. І калі трэба папрасіць дапамогі, абавязкова знойдзецца той, хто гатовы нам дапамагчы. Хлусня з'яўляецца ў жыцці чалавека неспадзявана, нечакана, і ён нават адразу можа гэтага і не заўважыць. Менавіта так адбылося ў нашай сённяшняй гісторыі. Калі ласка, увага на экран. У Стаса здарылася непрыемная сітуацыя. Падчас гульні ў футбол на неадпаведным месцы хлопцы разбілі акно. Сваю віну Стас не прызнаваў. Таму дома адбылася сур'ёзная размова. Не разумею, сынок. Чаму так цяжка прызнацца? Калі вы гулялі все разам, і нават здарылася нейкая бяда, то трэба прызнаць сваю віну. Тата, я кажу праўду. Чаму мне ніхто не верыць? Я гуляў з усімі, але акна не разбіваў. Сынуля, лепей жыць у праўдзе, чым пасля пакутаваць ад грызотаў сумлення. Алло, добрый дзень. Добра, я яго зараз паклічу. Калі гэта з працы, то мяне няма дома. Ведаеце? А яго няма дома. Добра, да пабачэння. Тата, лепш жыць у праўдзе, ці не так? Ты правы, сынок. Прабач.
Пошли-ка лепей на кухню. Может быть, там что-нибудь Пошли. маме да поможем. Давай, Яночка, допомагай маме вечеру рыхтовать. Аккурат у час пришли. Будем зараз вечерать. Симонку покличьте. Симон, ходи, будем вечерать. Зараз тільки книжку дочитаю. Ага, так і ведав, що справа не у книжці. Я зауважил, что в нашем доме поселилась небяспечная гостья. Так, тата, маєш рацію. І яна ходить по покоях. Акрамя нас дома нікога нема. Ви, напевно, помилілися. Не, імя гэтай гості Хлусня. Мы заўважылі з татам, што перасталі казаць адно аднаму праўду. І гэта нас непакоіць. Мы таксама помыляемся, але павінны выпраўляць свае памылкі. Так што давайте подумаем, як мы гэта зробім. Я прызнаюся, калі гуляў з хлопцамі ў футбол, у момант, калі разбілася акно, я нахіліўся, каб завязаць шнуркі. Але калі вінаватыя ўсе, то і я таксама. Прабачце, мяне так много часу не з'яўлялася, таму што я не кніжку чытаў, як вам казаў, а таму што я ў Бравл Старс гуляў. Я таксама сёння сказаў неправду, а што вельмі раскайваюсь. Так што мы будзем рабіць з гэтай госцей? Мо выганім яе? Так. Абавязкова выганем, не месца ёй тут. Так, сапраўды. Нечаканая, неспадзяваная і зусім нежаданая госця па імені Хлусня з'явілася ў гэтым доме. Але, параіўшыся, усе разам хутка яе прагналі. Як вы лічыце, чаму Хлусня ўвайшла ў гэты дом, у гэтую сям'ю? І ўвогуле, чаму людзі пачынаюць казаць няпраўду? Каб адказаць на гэтае пытанне, я прапаную задаць яго самім сабе, спытаць у саміх сябе, чаму я кажу няпраўду? Можа таму, што я баюся пакарання? Можа таму, што хачу стаць лепшым? Можа таму, што хачу атрымаць нейкую ўзнагароду, перамогу ці поспех? А можа, так проста лягчэй жыць. А цяпер давайце падумаем, як мы адчуваем сябе пасля таго, як кажам няпраўду? Большасць людзей найчасцей адчувае неспакой, страх, што гэта няпраўда будзе вядомая ўсім. А хто з вас хоча жыць у неспакоі і баяцца? Напэўна, ніхто. Таму нам трэба вучыцца і імкнуцца заўсёды казаць праўду і жыць у праўдзе. Бог цябе бачыць. Гэтыя словы заўсёды паўтарала адна маці свайму сыну. Нават калі пакідала яго аднаго, нагадвала: «Янак, памятай, што Бог цябе бачыць». Гэты хлопчык стаў святым, але заўсёды памятаў у сваім жыцці гэтыя словы, якія казала яму маці. Ён ведаў, што Бог яго бачыць, ён глядзіць на яго, але не як кантралёр, міліцыянер ці дырэктар. Бог глядзіць на яго з любоўю. Ён усё бачыць, усё ведае і пры гэтым любіць. Звычайна Хлусня з'яўляецца не адна. Яна, як тая нітка, якая не мае канца, распачынаецца з адной няпраўды, другой, трэцяй, чацвёртай і гэтак далей. А напрыканцы чалавек сустракаецца вось такім клубком нітак, клубком няпраўды, які вельмі цяжка разблытаць. Грэх падману, ён такі вельмі ліпкі, бо да яго далучаюцца іншыя грахі. Ён падобны да сараканожкі, у якой шмат ног, кожная з якіх мае сваё імя. Каб даведацца гэтыя імёны, вам трэба зрабіць наступнае заданне. Сярод прадстаўленых літар вам трэба знайсці словы, якія з'яўляюцца імёнамі гэтых
ног нашей сороконожки. Словы размешчаны горизонтальна, вертыкальна, без надломаў. А пакуль вы будете шукаць гэтыя словы, я паразмаўляю з вашымі бацькамі. Похваленный Иисус Христос. Человек по своей природе, шукая правду, імкнецца яе знайсці. Хрысціянін адкідвае хлусню, і ў гэтым павінен быць цвёрды. Иисус навучае: няхай слово вашее будзе так, не. Юрысты, вайскоўцы, медыкі вельмі часта павінны захаваць праўду ў таямніцы. Гэта запаведь таксама вучыць нас добрасумленнасці і шчырасці. Добрасумленнасць дапамагае нам адмовіцца ад скажэння інфармацыі, ад перабольшвання з мэтай атрымаць штосьці. Шчырасцю называюць уменне называць рэчы сваімі імёнамі, не размыльваючы гэтыя рэчы. Шчыры чалавек заўсёды падумае, ці трэба ў гэтай сітуацыі казаць праўду, а таксама задумаецца над спосабам яе перадачы. Вы добра ведаеце, што праўдай можна нават забіць чалавека, таму варта таксама авалодаць навукай маўчання. 8-я запаведь забараняе даносы, абгаворы, плёткі. У кантэксце абгавору заўсёды прысутнічае эгаізм. А калі мы кажам пра плёткі, то гэты грэх вельмі цяжка выправіць. Уявіце сабе, што плёткі і абгаворы – гэта як пер'я, якія знаходзяцца ў падушцы. І калі мы вымаўляем гэтыя словы, то гэтыя пер'я разлятаюцца, а пасля іх вельмі цяжка сабраць. Такі грэх абгавору і плёткаў вельмі цяжка выправіць. Вернасць праўдзе складае фундамент даверу і міжчалавечых адносінаў, фундамент сапраўднай любові. Таму жадаю вам быць верным праўдзе, а таксама даваць добры прыклад сваім дзецям. Яны пільна назіраюць за намі. Яны, як дэтэктывы, заўважаюць, як гэта было ў нашай гісторыі, калі тое, чаму мы навучаем, самі ж не робім. З Богам! Ну а цяпер давайце з вамі праверым тыя словы, якія вы адшукалі. Усе гэтыя словы – гэта грахі. Грахі супраць 8-й запаведзі. Але Пан Бог навучае і папярэджвае нас, кажа: не сведчы фальшыва, ні супраць бліжняга свайго, ні супраць самого сябе. Такім чынам, 8-я запаведь вучыць нас гаварыць праўду і шукаць праўду, быць шчырымі ў думках, словах і ўчынках, прызнаваць сваю віну, а таксама шанаваць таямніцы і сакрэты, якія нам давяраюць. Напэўна, кожны з вас калі-небудзь сутыкнуўся з такой сітуацыяй, калі яго сябры альбо бацькі давяраюць яму якісьці сакрэт ці таямніцу і кажуць нікому аб гэтым не расказваць. Да гэтай справы трэба адносіцца вельмі сур'ёзна і падыходзіць адказна. Але, увага! Калі гэтыя сакрэт ці таямніца звязаны з дрэннай справай, са злом, то трэба папярэдзіць самого чалавека, каб ён сам пра гэта расказаў іншым. Гэта запаведь забараняе падманваць, пляткарыць, абгаворваць, даваць фальшывыя сведчанні, а таксама прыдумваць і прыкідвацца, напрыклад, што мне дрэнна ці мне баліць жывот. Мы пазнаёміліся з вамі з 10 Божымі запаведзямі, па якіх павінен жыць сапраўдны праўдзівы хрысціянін. Таму як хатняе заданне, у сваіх шытках намалюйце сілуэт чалавека, а ў ім напішыце, якім павінен быць добры, праўдзівы і сапраўдны хрысціянін, што ён павінен рабіць. Зразумела, што ён павінен маліцца, хадзіць у касцёл і рабіць добрыя ўчынкі. Але не толькі і гэта. Сапраўдны хрысціянін павінен альбо не павінен, запішыце тое, што вы ведаеце. Паколькі мы ўжо знаёмы з усімі 10 Божымі запаведзямі, прапаную вам адно заданне на паўтарэнне. Вам трэба знайсці 2 словы, якія адпавядаюць дадзенай запаведзі. Одно слово – гэта выкананне гэтай запаведзі, а другое – парушэнне. У левым слупку выкананне, а ў правым – парушэнне. Прывяду вам прыклад на сённяшняй запаведзі. Не сведчы фальшыва супраць бліжняга свайго. Шукаем, якое слово падыходзіць да выканання гэтай запаведзі.
Так, гэта слова «праўда». А якое слово парушэнне гэтай запаведзі? Гэта будзе слово «хлусня». Не сведчы фальшыва супраць бліжняга свайго, вучыць нас праўдзе і забараняе хлусню. Такім чынам, выканайце, калі ласка, астатнія запаведзі, а потым разам з вамі мы праверым. Спадзяюся, што заданне ў вас атрымалася, на вашых экранах з'явіліся правільныя адказы. Віншую усіх тых, хто справіўся з гэтым заданнем правільна і выканаў усе запаведзі, знайшоўшы адпаведныя словы. Сёння мы пазнаёміліся з 8-й Божай запаведдзю, у якой Бог вучыць нас праўдзівасці, вучыць нас жыць у праўдзе. Гэтай запаведдзю мы заканчваем знаёмства з 10 Божымі запаведзямі, а таксама з пунктамі Божага дагавору аб нашым шчасці. Памятайце, што Бог ужо падпісаў гэты дагавор на самым пачатку. Ён чакае толькі нашага подпісу. А як, спытаеце вы, падпісаць гэты дагавор? Мы падпісваем яго выкананнем і паслухмянасцю да гэтай 10 запаведзяў. Таму жадаю вам, дарагія бацькі і дзеці, поспехаў, а таксама сабе поспехаў у гэтым імкненні да выканання гэтых запаведзяў, да жыцця ў праўдзе. Но калі часам гэта не будзе атрымлівацца, памятайце, што Бог цябе бачыць. Бог цябе любіць, Ён глядзіць на цябе з любоўю. І калі ты шчыра ад усяго сэрца будзеш шкадаваць за тое, што не атрымалася, і прасіць у Бога прабачэння ў сакраменце пакаяння, то Ён абавязкова прабачыць. Усяго вам найлепшага. З Богам!